Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик на Белсаті «Об'єктив», бо прийшов час новинаў. І сёння, 28 верасня, у Сусветны дзень навінаў, арганізацыі і аб'яднанні па ўсім свеце звяртаюць увагу на крытычную ролю журналістаў у фармаванні праўдзівых і пэўных навінаў, каб дапамагчы людзям арыентавацца ў зменлівым свеце і зрабіць яго лепшым. Што ж, такая місія Белсату. Пачынаем. Азотовцы страйкуют и звольняются. Они пишут заявление на увольнение, технологический персонал, который невозможно обучить в количестве около 100 штук. И таким образом руководству в течение 30 дней придется останавливать это предприятие. Суды супраць журналістаў. Насамрэч я працаваў. Мы спрабавалі данесці да людзей праўду пра тое, што адбываецца ў нашым горадзе. І пратэсты студэнтаў. Што адбываецца ў Карабаху? Нягледзячы на тое, што Беларусь з'яўляецца, як і Арменія, чальцом АДКБ, я цалкам выключаю магчымасць таго, што Беларусь нейкім чынам будзе ўмешвацца ў гэты канфлікт. Ці паедуць беларусы ваяваць на Каўказ? Працаўнікі горадня Азоту ладзяць італьянскую забастоўку. Працуюць толькі паводле нормаў і правілаў. Ды масава звальняюцца. Такім чынам хімікі прымушаюць кіраўніцтва заводу і кіраўніцтва дзяржавы да выканання іх патрабаванняў, якіх распавядзе Вольга Старасціна. Горадня Азот – гігант айчыннай нафтахімічнай галіны. Сэрца ж гэтага волата – 3 і 4 цэхі. Але ў гэтыя хвіліны сэрца прадпрыемства падобна перастае біцца, што пагражае спыненню ўсёй вытворчасці. Паводле лідара стачкаму прычына – пратэст працаўнікоў, які выражаецца ў розных формах. В 4 цехе ведется ремонт, он остановлен для ремонта. Люди выполняют все согласно инструкциям, медленно, сроки срываются, не успевают отремонтировать, что повлечет большие убытки для завода. Працаўнікі 3-го цеху пратэстуюць па-іншаму. Они пишут заявление на увольнение, технологический персонал, который невозможно обучить, и они массово их подадут в количестве около 100 штук. И таким образом руководству в течение 30 дней придется останавливать это предприятие. Заводчане таким чынам пратэстуюць супраць затрыманняў іхных калегаў падчас вулічных акцыяў пратэсту, ды супраць наяўнага на прадпрыемстве ціску і рэпрэсію іншадумцаў. Як нам паведамілі працаўнікі, сёння кожная змена 3-го цеху, сыходзячы з працы, пакідае заяву аб звальненні. Калі такая колькасць рабочых звольніцца, прадпрыемства можа спыніцца ажно на год. А гэта значыць спыніцца і паступленне ў дзяржбюджэт валюты ад продажу прадукцыі горадня Азоту. Гэта цудоўна разумее кіраўніцтва заводу. Пра яго рэакцыю на імавернае масавае звальненне працаўнікоў распавядзем заўтра. Вольга Старасціна, Белсат. Рэферэндуму ў справе акумулятарнага заводу пад Берасцем не адбудзецца. Старшыня берасцейскага аблвыканкаму адмяніў сваё рашэнне аб прыпыненні будаўніцтва заводу iPower. Будаўніцтва, якое мела грубыя парушэнні ад планавання да пусканаладкавых працаў. Анатоль Ліс задаволіў просьбу кіраўніцтва акумулятарнага альянсу. Дырэктар заводу свінцова-кіслотных акумулятараў кажа, што прадпрыемства атрымала станоўчыя высновы экалагічнай ды будаўнічай экспертызаў, а таксама дазвол на выкіды. Глава государства поклялся детьми, что он занимает нейтральную позицию в данном вопросе. iPower, со слов президента, это бандюки и варьё, которое обмануло губернатора. Соответственно, ни о каких пусконаладочных работах и отмене решения речи быть не может до проведения референдума. Мясцовы рэферэндум пра запуск завода берасцейцам абяцаў Александр Лукашенко, калі прыязджаў залагоджваць пратэсты і праводзіць выбарчую кампанію. На сустрэчы з актывістамі ён даваў асабістыя гарантыі, што рэферэндум пройдзе пасля выбараў і збору ўраджаю. А ўжо 21 верасня абласныя ўлады паведамілі, што рэферэндуму не будзе. Цяпер рабочыя могуць распачаць будаўніча-мантажныя і пусканаладачныя працы на акумулятарным заводзе. Але, як паведамілі ў прэс-службе кампаніі, пра запуск вытворчасці пакуль гаворкі не вядзецца. Берасцейцы мірным шляхам змагаюцца супраць заводу iPower больш за 2 гады.
Суд Першамайскага району Витебску попросил прабачэння перед журналистом нашего каналу Дмитром Казакевичем и скасаваў административную справу об уделе у массовом мероприемстве. А вось у Менску редактора нашей Нивы Ягора Мартиновича покарали за удел у акции, на якой ён выконваў свои профессийные обовязки журналиста. Анастасия Русецкая распавядзе падрабязнасці. Штраф 405 рублёў. Такую постанову суд Заводскага району Менску вынес галоўнаму рэдактару нашай Нівы Ягору Мартиновичу. Суддзя Лена Някрасова прызнала, што ён удзельнічаў у несанкцыянаваным мітынгу ў ноч на 11 жніўня. Мартинович сцвярджае, што працаваў як журналіст і быў затрыманы сілавікамі, якія спынілі ягоную машыну. Штраф – гэта нешта прамежкавае. Это все одно покаранне, незаконное покаранне, але, конечно, гэта лепш, чым знаходжанне на сутках. Натуральна, мы будзем яго абскарджваць. Натуральна, свабода слова павінна заставацца ў прыярытэце. На мінулым тыдні Ягор Мартинович правёў у ізалятары на Акрэсціна 3 дні за нібыта паклёп у дачыненні намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Борсукова. Цяпер журналіст у статусе падазраванага ў гэтай крымінальнай справе. Мы будем працаваць яшчэ больш аддана, яшчэ больш з запалам, таму што кожны журналіст разумее, што зараз ад яго вельмі многае залежыць. Зараз мы ў той сітуацыі, калі журналісты сапраўды патрэбныя нашаму грамадству. І чым больш катаванняў, чым больш адсутнасці прававых механізмаў мы назіраем, тым лепш мы працуем. А ў Першамайскім судзе Віцебску справу ў дачыненні нашага калегі Дмітра Казакевіча скасавалі праз недаказанасць віны. Суддзя Вераніка Барысава ад імя суда папрасіла ў журналіста прабачэння. Насамрэч я працаваў, мы спрабавалі данесці да людзей праўду пра тое, што адбываецца ў нашым горадзе пасля так званых прэзідэнцкіх выбарах 9 жніўня. Мы здымалі, глядзелі, напітваліся ўражаннямі, каб потым перадаць людзям. 9 жніўня Дмітра Казакевіча затрымалі ды арыштавалі на 10 сотняў за ўдзел у масавай акцыі. 5 дзён журналіста пратрымалі ў віцебскім ізалятары. Зміцер збіраецца дамагацца матэрыяльнай і маральнай кампенсацыі за незаконнае зняволенне. Анастасія Русецкая, Белсат. Адміністратыўныя суды ў розных гарадах Беларусі не спраўляюцца нават у экспрэс-рэжыме разгляду справаў. Вельмі шмат затрыманых на мірных акцыях пратэсту, але прытым недастаткова суддзяў ахвотных гэтыя справы разглядаць. Сёння ў Менску судзілі пераважна ўдзельнікаў суботняга жаночага маршу. Пастановы розныя ад 10 да 15 дзён арышту або штрафы розных памераў. Удзельнікі пратэстаў заклікаюць не спяшацца аплочваць гэтыя штрафы, каб не фінансаваць карную сістэму. Хрысціна Чарняўская. 50-й дзень пратэстаў традыцыйна скончыўся сотнямі затрыманняў. І сёння зноў мы працуем са сваякамі ды сябрамі мірных пратэстоўцаў і журналістаў. Людзі чакаюць судовых пастановаў сваім блізкім. Падчас апошняга жаночага маршу ў Менску затрымалі 2 журналістак-фрылансерак Марыю Грыц і Алену Доўнар. Пасля русаў Заводскага і Кастрычніцкага раёнаў іх накіравалі ў ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна. Сёння суд Заводскага раёну аштрафаваў Марыю на 540 рублёў за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Справу ж супраць Алены Доўнар так і не разглядалі. У незалежнасці ад таго, прафесійны ці непрафесійны, просто такое, што затрымліваюць у нашай краіне за тое, што ты на мірным пратэсце, на мірнай акцыі, тое, што табе дазваляецца Канстытуцыяй робіш, гэта насамрэч дужа, я б сказаў, дзіка і непрыемна. У той жа дзень затрымалі Юлію Міронаву і Марыю Пархімчык, якія не былі ў калоне ўдзельніц маршу. У выніку суд Першамайскага раёну аштрафаваў Юлю на 675 рублёў. Дзяўчына лічыць, што ёй пашанцавала абысціся штрафам, бо мае непаўнагадовае дзіця. Я не люблю говорить там, что было прекрасно и вежливо, но обычно было нормально. Не обзывались там, ничего не... Постоянно пытались проводить какую-то политинформацию, то есть спрашивать, что вам не нравилось, что вам не нравится. Вот сидите здесь, потому что нечего выходить, то есть, такое. А там никаких таких уже, чтобы нас как-то мотали. Нічого такого не было. А Марыю Пархімчык арыштавалі на 13 сотняў. Не пашчасціла і некаторым іншым затрыманым удзельніцам суботняй акцыі. Нягледзячы на несупадзенне ў пратаколах і адсутнасць на працэсах сведкаў, яны атрымалі адміністрацыйныя арышты. Абставіны нашы, сённяшняя наша ўлада робяць усё для таго, каб запужаць людзей, каб запужаць нашу моладзь і гэтых маладзёнаў і іх бацькоў. Я горда тем, что у моей дочери была
четко выраженная гражданская позиция. Она ее четко озвучила. Я бы так не смогла, даже в силу своего возраста. Ну, по-видимому, за это и тоже влепили 14 суток. Учора на маршы з нагоды народнай інаўгурацыі Святланы Ціханаўскай затрымалі абазначанага валанцёра Чырвонага крыжа Змітра Шкірдзюка. Ён перастаў выходзіць на сувязь з калегамі, калі быў ва Уручы, куды скіравалася калона пратэстоўцаў. Увечары сваякі да калегі знайшлі яго ў Кастрычніцкім Руусі, адкуль мужчыну перавезлі ў цэнтр изоляции правопарушальников. Меня больше всего это, конечно, скажу честно, возмущает, потому что когда человек, волонтер Красного Креста просто так не выходит. То есть обязательно подаются списки, как я знаю, людей, потому что люди должны знать, то есть, что Красный Крест, они приходят помогать, они же работают со всеми людьми, они никогда не выбирают, кому оказывать помощь. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», агулам з мінулай выходнай па ўсёй краіне затрымалі 529 асобаў. Многія чакаюць судоў за кратамі. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Шановне гаспадарства, як стала вядома ў гэтыя хвіліны, наша калега Марыя Грыц застаецца пакуль за кратамі ў ізалятары на Акрэсціна. Супраць яе склалі новы пратакол і яе зноўку затрымалі, прынамсі, да заўтрашняга суда. У Марыі дачка, якой 1,5 гады, а значыць, паводле закону, яе Марыю не могуць арыштоўваць паводле адміністратыўных справаў, але суд знайшоў такі спосаб затрымаць нашу калегу за кратамі. Ідзем далей, перанесемся ў замежжа. Хаця канфлікт у Нагорным Карабаху не так і далёка ад Менску, як можа падавацца. Армянскія афіцыйныя асобы заяўляюць, што Турцыя перакідвае баевікоў з паўночнай Сірыі свайму саюзніку Азербайджану. Гэтую інфармацыю журналістам агенцтва Reuters пацвердзілі сірыйскія паўстанцы на ўмовах ананімнасці. Ці будуць расейцы афіцыйна ваяваць за Карабах і ці не ўцягнуць нас, беларусаў, у гэты канфлікт, высвятляў Александр Попко. Турция готовая покласти конец карабахскому конфликту и подтримать Азербайджан любыми сродками, заявил президент Турции. Регион зноў стане мирным и спокойным пасля вызвалення усіх азербайджанских тэрыторыяў, захопленых Арменией. Усе іншыя захады и прапановы будуць не просто несправядлівымі, яны будуць патаканнем Армении. Бои з удзелам танкаў і артылерыі ідуць у Нагорным Карабаху ўжо 2 дні. Армения объявила военное становішча. У армію прызываюць мужчынаў ва ўзросце ад 18 до 55 гадоў. Военное становішча ўвёў і Азербайджан. Еўрапейскі звяз традыцыйна занепакоены. Эскалацыя ў Нагорным Карабаху несе сур'ёзныя наступствы для стабільнасці ўсяго рэгіёну. Таму Еўразвяз заклікае абодва бакі ўстрымацца ад гвалту. Не абвастраць сітуацыю Баку і Ереван заклікае і Москва. Разам з Арменіяй і нашай краінай Расія уваходзіць у военный союз, арганізацыю дамовы аб калектыўнай бяспецы. Ці падтрымае Кремль адкрыта свайго хаўрусніка, як гэта зрабіла Турцыя. Армения уваходзіць у ОДКБ, аднак тэрыторыя гэтай дзяржавы не была атакаваная. Вайна ідзе паміж сіламі непрызнанай Нагорна-Карабахскай рэспублікі Азербайджану. Ереван, які падтрымлівае непрызнаную рэспубліку, дапамогі ў АДКБ прасіць пакуль не збіраецца. Чальцом арганізацыі ёсць і Менск, аднак яго інтарэсы ляжаць на іншым баку. У Азербайджану ён купляе нафту, а прадае яму зброю, перадусім сродкі радыёэлектроннай барацьбы і рэактыўнай сістэмы Паланез. Ці перарве вайна ў Карабаху супрацу Лукашэнкі і Аліева? Я не думаю, што гэтыя адносіны між двумя лідарамі краін, яны будуць прынесены ў ахвяру нейкаму канфлікту, якую прымае ўдзел чалец гэтай арганізацыі, аморфная арганізацыя ДКБ. Канфлікт у Карабаху, насельнай армянамі аўтаноміі на тэрыторыі савецкага Азербайджану, распачаўся больш за 30 гадоў таму. У кровапралітнай вайне, якая доўжылася з 90 па 94 год, перамаглі армяне. Карабахские армяне обвестили незалежность от Баку, при падтрыманні Еревану узяли под контроль аўтаномію и заняли 7 прилеглых районов, раней населенных пераважна азербайджанцами. Урэгуляваннем гэтага няпроста канфлікту паміж Ереваном, Степанакертом и Баку от 1992 года займаецца Менская перамоўная група АБСЕ. Беларусь адна з 11 удзельнікаў гэтай перамоўнай групы. 28 гадоў яе працы да трывалага міру не прывялі. Карабахскі канфлікт, як некалі канфлікт у Донбасе, Менск выкарыстае, каб выйсці з міжнароднай ізаляцыі, мяркуе палітолог Вольга Харламова. МЗС зробіць все магчымае, каб максімальна паўдзельнічаць і рэанімаваць ОБСЕ, Мінскую групу ў рамках ОБСЕ.
Таму што гэта сапраўды для беларускай дыпламатыі вельмі рэдкі шанец паспрабаваць рэабілітавацца. Новы канфлікт дае шанец рэжыму Александра Лукашэнкі пазбегчы вострай міжнароднай крытыкі, мяркуе Вольга Харламова. Грукат гарматаў у Нагорным Карабаху на некаторы час можа адцягнуць увагу захаду ад Менску. Александр Попко, Белсат. Доўгія гады ва ўкраіне самым папулярным палітыкам быў Александр Лукашенко. Кіраўніка Беларусі падтрымлівалі 2/3 украінцаў. Аднак падзеі апошніх месяцаў абрынулі імідж Лукашэнкі як гаспадарлівага кіраўніка і паказалі сутнасць выбудаванай ім, міліцэйскай сістэмы. Людмила заўсёды з захапленнем глядзела ў бок Беларусі. Там бацька, парадак і якасныя прадукты. У людей постоянная работа, постоянный заработок, постоянно, потому что работают все предприятия, в том числе вот этот ваш знаменитый БелАЗ. Вот, и пенсии выплачивают. Город, ну, вообще все города очень чистые, ни одной никогда ни бумажки найдешь, ни спичечки, ничего. Все хвалили. В магазинах полно продуктов, то есть люди не голодают, цены нормальные. І таких, як Людмила, ва ўкраіне шмат. Тут Александр Лукашенко доўгія гады заставаўся самым папулярным замежным палітыкам. Аднак апошнія падзеі змянілі усталяваную тэндэнцыю. Калі яшчэ летась у лістападзе кіраўніка Беларусі падтрымлівалі 66% украінцаў, то сёння ўжо ў статусе самаабвешчанага толькі 30%. Лукашенко, это сильная рука, а Б, это вот образ, который создан вокруг исключительно персоны. То есть персона, то есть, ну, у нас это же да, белорусское мороженое, качество, порядок, дороги, вот это вот все эфемерное, которое нам ретранслировалось от Лукашенко, вот это создало в головах людей вот оценку того, что оно вот так вот. И вот эти два критерия. Сейчас добавился к этим критериям третий. И третье – это вот дикое поле, которое альтернативно против него, протест стихийный относительно, да, который вот долгое время не сдается. И вот цифры поменяли. Таксама сацыёлагі ўсталявалі сувязь паміж сімпатыяй да постаці Лукашэнкі ды палітычнымі перавагамі ўнутры ўкраіны. Аказалася, электарат мясцовай прарасійскай партыі пераважна падтрымлівае дыктатара. Свою информацию они получали из стандартных нарративов, что кто-то готовит там цветную революцию в Беларуси. Но когда цветная революция, они всегда же, конечно же, за стабильный государственный строй. Сярод выбарнікаў Зяленскага тых, хто вагаецца, больш. Толькі 28% на баку Лукашэнкі. Да падзеяў гэтага лета Людмила заўсёды была на баку самазванага прэзідэнта, але цяпер сваё стаўленне да яго змяніла. Ну, раз народ идет на такие жертвы, что его сбивают, и бьют, и пытают, и бросают в тюрьмы, значит, что-то не все было хорошо, как нам со стороны казалось. А вось электарат Парашэнкі, 5-го прэзідэнта Украіны, зусім не падтрымлівае дзеянняў Лукашэнкі. Толькі 4% выступают на ягоным баку. Валентин свою позицию тлумачит так. Просто поражает эта тупая власть, я так ее назову, которая в лице Лукашенко, которая держится за свое кресло вопреки желанию и воле людей, населения Беларуси. И, конечно же, вдохновляет и вызывает уважение, мужество людей, которые выходят на эти протесты, несмотря на репрессии, которые проти них используюцца. Падзяліліся меркаванні і геаграфічна. За пратэстоўцаў выступае захад і цэнтр Украіны. Поўдзень і ўсход падтрымліваюць Лукашэнку. Олег Рашатняк, Анастасія Русецкая, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь, а дакладней у Менскі двор на вуліцы Чарвякова, які стаў сусветна знакамітым сімвалам трываласці беларускага мірнага пратэсту. Двор пераменаў зрабіўся прыкладам для іншых сталічных раёнаў не толькі як творчая і культурная пляцоўка, але і як сістэма суседскай самаарганізацыі. І ў сталіцы, і ў гарадах і вёсках людзі ствараюць мясцовыя супольнасці без удзелу дзяржавы. Атрымліваецца больш эфектыўна. Галіна Абакунчык. Дзіцячыя гульні, спартовыя спаборніцтвы, канцэрты, частункі. Толькі частка таго, што можна пабачыць на святах, якія сёння адбываюцца ў многіх гарадскіх дварах. Так заўзелі за сваіх мужоў і татаў, якія змагаліся за першынство ў футбольным паядынку сем'і Менскага мікрараёну Михалова. Очень хорошая футбольная игра была. Район один играл, Михалова, и с Гурского новый квартал играл. Собрались в мессенджере, списали, что вот будем играть. Начали много разных мероприятий. Футбольная игра, что-то еще, концерт будет еще.
Ребята, конечно, вышли. Толькі ў Менску цяпер каля 500 дваровых супольнасцяў, якія склаліся з дапамогай перадусім тэлеграм-чатаў, а ўсе разам паўсталі ў выніку палітычных падзеяў у краіне. Тут сами люди приходят, сами знают, что вот как на марши ходят, что и задержат, и получат, и штрафы, и аресты, а все равно идут. Это единение людей. Я очень рад, что происходит в нашей стране сейчас, когда люди поддерживают друг друга. Люди делают все возможное, чтобы как-то объединиться. Мы почувствовали, что мы нация. Я очень рад, я очень горд за это. Развіццю дваровых супольнасцяў паспрыяла самая вядомая з іх двор перамен з муралам дыджэяў Кірылы Галаванова і Владзіслава Сакалоўскага, якія на праўладнай акцыі ўключылі песню «Цоя перамен». Гэтае месца стала не толькі культурною пляцоўкаю, але і тэрыторыяй змагання за палітычныя правы. Гэткі прыклад натхніў таксама многіх іншых. Раньше этот двор был в виде шахматной доски. Шахматные такие фигурки стояли, конники, слоники, королевы, короли. Ну, как видите, их нету. Ну, полигон, самый настоящий полигон, это не двор, здесь надо что-то делать. А люди молодцы, они показывают, что надо дружить, надо общаться. Надо так везде. Абуджэнне палітычнага жыцця пацягнула за сабой актывізацыю народнай ініцыятывы і творчасці. Адмыслоўцы называюць гэта новай нефармальнай культурай самавызначэння. Гэта ўсе графіці, гэта ўсе налепачкі, гэта ўсе выявы і слоганы. Тое, што мы бачым на мітынгах, калі народ выходзіць кожны са сваім транспарантикам, хай сабе напісана мягегла, але ад душы, як кажуць, гэта ёсць вельмі цікавая штука. Гэта, так бы мовіць, нулевы ўзровень новай стылістыкі новай нацыі. Адмыслоўцы заяўляюць, што адметнасць новай культуры яе выразна нацыянальны характар. Галіна Абакончык, Белсад. Гэта ўсё ў аб'ектыве, але наперадзе размова Калінкінай. Перадусім для тых, хто страціў аптымізм і веру ў моц мірных народных пратэстаў. Ці выстаіць дыктатар супраць плыні гісторыі, даведаемся праз момант. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы заўтра.